Добрага дня, спадарства! Мяне клічуць Вінаград, і гэта ж Вінаград. Тут я вам буду распавядаць пра падзеі Беларусі і свету, якія нейкім чынам мяне зачапілі. Пагналі! Спадарства, здарылася страшнае. Як мы цяпер з вами будзем жыць, незразумела. Беларуская федэрацыя хакея адмяніла калядны турнір. Яны там у гэтай федэрацыі сцвярджаюць, што ў Беларусі неспрыяльнае эпідэміялагічнае становішча. Таму турнір вырашылі адмяніць. Дырэктар, я не зразумеў, гэта што? Дыверсія? Усім жа ясна, было сказано. Здесь нет вирусов никаких. Вот ты же не заметила, что они летают? И я тоже не вижу. Это холодильник. Это самое лучшее здоровье. Атрымліваецца, што Федэрацыя хакея хоча пазбавіць нас з вами антывірусного лекарства самого настоящего. Ну, чорт з намі, мы прывыклі. Але вось адзін вусаты мужчына, я ўпэўнены, занерваваўся. Дзе ж цяпер ён будзе перамагаць? На выбарах перамагчы не далі, а цяпер атрымліваецца, што і ў хакеі, як звычайна, перамагчы не атрымаецца. Суцэльнае расчараванне. У Магілёве прадпрымальнік узяў фонам дзяржаўны герб і сцяг для рэкламы та-дам! Рытуальных паслуг. Калі я прачытаў гэты загаловак, то я перш за ўсё падумаў, ну, напэўна, прымусілі. Добраахвотна ж гэта ніхто рабіць не будзе. Правильно? Нет. Неправильно. Журналісты Тутбай патэлефанавалі па нумары з рэкламы, каб даведацца, што гэта за дзіўны выбар дызайну. На што ўладальнік фірмы Вячеслаў ім адказаў, што ён патрыёт і не хацеў абразіць нічыі пачуцці. А вы не абразілі, Вячеслав. Наадварот. Четко. Получается у вас действительно. Умеете, могете просто. Вельмі сімвалічна атрымліваецца. Ёсць ашчушчэнне, што цяперашні сцяг Рэспублікі Беларусь праіснуе недоўга. Таму для рэкламы рытуальных паслуг самае яно. Жыхары аўстрыйскай вёскі Фуккінг вырашылі змяніць назву. Здавалася б, ну Фуккінг і Фуккінг. У чым праблема? А праблема тут у тым, што назва вёскі пішацца вось так. І для большасці насельніцтва нашай планеты гэта ніякі не Фуккінг. Опа. Мясцовыя жыхары стаміліся ад турыстаў, якія неправільна чытаюць назву іх вёскі, фотаграфуюцца з таблічкамі і нават іх крадуць. Таму з 1 студзеня вёска будзе называцца Фугінг. Ну не ведаю, неяк яны без агеньчыка падышлі да гэтага пытання. Хочаце даведацца, што бы зрабіў і я? Так. Ну давай бомби. Я б паспрабаваў неяк зарабіць на аматарах пафоткацца з дарожнымі знакамі. Напрыклад, самагон бы ім пачаў прадаваць з адпаведнай назвай. Ну, або хаця б магніцкі са значыкамі. Я люблю Фукінг. Прэзідэнт АМАПу Александр Григорьевич Лукашенко недавно сустракаўся са старшынёй венгерскай працоўнай партыі. Паведамляе нам Белта. Пра што размаўлялі, навошта сустракаліся, Белта не паведамляе. Ды гэта і не важна. Ды таму, што рэйтынг гэтай самай працоўнай партыі ў сябе на радзіме складае 27%. Ну, прыкладна такі, як у Александра то бок. А давайте я вам распавяду, з кіраўнікамі якіх краін сустракалася прэзідэнт Беларусі Светлана Ціхановская. Літва, Польша, Германія, Францыя, Швецыя, ну і нейкія 4, якія я забыў. Александр, а вы з кім сустракаліся? З Путіным. Толькі з Путіным. У нас, у России, в Беларуси, у Путина, у Лукашенко других друзей нет. Я вось думаю, як гэта, напэўна, некамфортна. Ведаць, што прыстойныя людзі з табой на адным полі у гольф гуляць не стануць. Брава, дамогся.
што там у суседзяў? У Петербурзе за асаблівы ўнёсак у развіццё горада ўзнагародзілі чыноўніка, звольненага за карупцыю. Выйгравала яго жонка дзяржаўныя тэндеры, значыць, выйгравала, і тут бац, мужычка і злавілі. Но нават суда не было, яго проста звольнілі ў сувязі са стратай даверу. А потым, праз 2 гады, петербургскі парламент, адкуль яго і звольнілі, яму, оп, ганаровы знак дае. Не, ну што ім, шкада, што ли? Гэта таму, што... Россия – щедрая душа. Наўпрост зараз, падчас здымкаў гэтага выпуска, у тэлеграм-канале Байпол з'явілася чарговае відэа, знятае на камеру слабавікоў. Ужо 4-е, наколькі я памятаю. Яно пра падзеі таго дня, калі жэстачайшы бегаў з аўтаматам. Забыць такое немагчыма, але я вам усё роўна нагадаю. Там никого не осталось, да? Нічога асабліва шакуючага там няма, але ёсць 2 адметныя моманты. Нумар 1. Прыбраць іх, я кажу! Господи, да з табою пару сотняў узброеных людзей. Навошта? Ну і другі момант. Амапавец амаль адкрыта угарае з таго, што, цытую, узброіў сына да зубоў. Что? Вооружил это сына до зубов. Пистолет, автомат. Короче, тихо ты. Мы з вами смяемся, вядома, але я ўяўляю, як ім зараз не смешна. Хтосьці ўжо ў чарговы раз злівае відэа з аператыўных здымкаў у сеціва. І яго, відавочна, да гэтага часу не могуць злавіць. Вельмі хочацца верыць, што сярод іх ёсць наш чалавек. Урад мае намер спыніць адток мазгоў, заявіў прэм'ер-міністр Роман Галоўченка. Дырэктар, дырэктар, глянь, што робіцца. Людка? Людка? Что? Глянь, что делается. Давайте-ка абмяркуем. Не задавальняе іх, бачыш, адток мазгоў. Крокі заканадаўчыя яны, бачыш, будуць прадпрымаць. Заканадаўчыя крокі, дырэктар. Нешта мне падказвае, што ад гэтага ўсяго беларусам нічога добрага не свеціць. Ды да таго ж, дазвольце. Я тут чуў, што нікога сілай трымаць не будуць. Силой удерживать ни врачей, ни учителей, ни кого-то, да инженеров наших никто не будет. Што, цяпер будуць? Ну і самае цікавае. А хто вінаваты ў тым, што высокакваліфікаваныя кадры з'язджаюць з краіны? Я цудоўна разумею тых, хто не хоча жыць у краіне, дзе спрабуюць забараніць спалучэнне чырвонага і белага, дзе часам не да законаў. Вы знаете, там иногда не до законов. Дзе за словы «не забудзем» на месцы забойства Тарайкоўскага судзяць людзей, а за забойства Тарайкоўскага не судзяць нікога. Дык хто гэта зрабіў? Спадар Галоўченка. Карацей, спадарства, у нас проста няма іншага выйсця. Трэба перамагаць, таму што з гэтымі нармальнага жыцця не будзе дакладна. Ну і давайце развітвацца. Не слухайце шарлатанаў, выбірайце правільныя колеры для рэкламы свайго бізнесу, адэкватна стаўцеся да турыстаў, ну і будьце нармальнымі людзьмі, а не дыктатарамі усялякімі. Пека! Хотите доведацца, што б я зрабіў? Гэта бабуля, у якой Собачка такі маленечкі быў, такі, губазікам клічуць, такі собачка. пакідаем.